вітання. Сьогодні черговий випуск рок-бум-шоу. І у нас у гостях я сам. Так отрималося, що хотілося сьогоднішню передачу якраз таки присвятити цікавій події, як проєкту «Знішрутвіць» з симфонічним оркестром. Це те, що відбулося 25 кастрычника у Беларускай Державной Філармонії. І самое головное гэта падзея, яшчэ зрабіць гэтую падзею, адзначыць яе падзякай для ўсіх вас, хто прыйшоў на гэтую імпрэзу, усіх арганізатараў, якія прымалі ўдзел у ёй, і усіх тых людзей, якія, як кажуць, працуюць разам са мною, гэта і Зніч, і Рутвіц, і Salt Lies аркестра. А зараз паціху і патроху, як кажуць, гэтыя падзякі я буду пазначаць для кожнага з вас. Вялікі дзякуй, хачу сказаць, гэта публіцы. Гэта тым людзям, якія прыйшлі, падтрымалі гэты праект. Гэта ўпершыню адбылося такая значная падзея ў музычнай гісторыі Беларусі, дзе на адной сцэне стварылася нейкая такая атмасфера фолка, сімфоніі і метала, якраз такі беларускамоўнага. І все тыя людзі, якія туды прыйшлі, яны адчулі гэта. Гэта нейкая такая была адзіная вялікая канцэпцыя, дзеля чаго гэта ўсё стваралася. І дзякуючы якраз такі людзям, якія падтрымалі, прыйшлі, набылі квіткі ў філармоніі, гэтая падзея стварылася ў жыццё. Вось. Хацеў бы таксама ад сябе падзякаваць самой філармоніі, таму што гэта быў эксперымент для іх, каб запрасіць на гэтую сцэну металістаў, нас з нічэй. І там арган, як кажуць, не зламаўся. Яны ўсе былі вельмі нейкім такім захапленні. Ось. І усіх менеджераў філармоніі, дырэкцыю філармоніі. Ось, хацеў бы адзначыць, што яны малайцы, што паспрабавалі зрабіць такое магутнае шоу. Ось. Ад сябе таксама хацеў бы падзякаваць нашу клавішніцу Марыну, якая напісала усе партытуры для сімфанічнага аркестра і вялікую колькасць часу патраціла, каб гэта ўсё для кожнага інструмента зрабіць цалкам музыку. Ось. Сам аркестр таксама вельмі хацелось бы адзначыць, тое, што яны малайцы. Было ў нас некалькі толькі рэпетыцый. Ось. І за гэтыя рэпетыцыі мы як бы стварылі вось гэты вялікае кола людзей з адной клёвай ідэяй. Ось. Яны малайчыны. Ну і, канешне, гурт Рутвіца, які спяваў аўтэнтычна, кайфова. Яны зрабілі менавіта тое, што адбылося. Усе тыя, хто не прыйшоў, канешне, можа кусаюць локці, таму што гэта рэальна было відовішча. Ось, Рутвіцы вялікі дзякуй за тое, што яны ўсёй сваёй харызмай і галасамі стварылі гэтую атмасферу. Якраз такі фолк, архаіка і традыцыйныя жаночыя спевы. Наконт самого выступу. Ён прайшоў у двух дзеях. Першая дзея – гэта якраз такі прэзентацыя нашай новай праграмы і, дарэчы, выпуск альбома, які толькі там мог набыць кожны з гледачоў і слухачоў. Называецца «Рух сонца». Гэтая падзея якраз такі стала па колу, стварыла нейкую гэтую атмасферу. Дарэчы, хацеў бы ад сябе яшчэ раз падзякаваць чалавека, які стварыў гэта кола фотаздымак і дызайн з гэтай, як кажуць, канцэпцыі афішы. Перш-наперш належыць нашаму сябру Міхасю Аракчееву, які першы зняў лайф-кліп з песняй «Ой над ракою». Ось, мы
мушу сказати те, що хуткім часі знайдемо лейбл і спробуємо цю програму презентувати якраз таки в європейському форматі. Так що ось ці люди просто, ну, молодці. Так, так само хотів відзначити нашого Сєву, який зробив вельми шмат намагань для того, щоб це все скласти. Сєва молодчина. Він і спробував зробити і вокладку дизайнерську там опрацювати. Так само він робив звукорежисуру цього альбому. Ось. А мастеринг, до речі, хотів би відзначити те, що був зведений на студії Дригва у Могильові. І дякую Олексію Стецюку, який у свій час це все ж таки довів до некого такого формату диска. Ось. Те, що трималося, хотів би, звісно, щоб пішли деякі коменти від людей агулом. Той, що сподобалося, той, що не сподобалося, може бути, нечто своє бачення, могли би сказати, у цих коментах під відео. Ось. І найголовніше – це саме відео. Ви зараз побачите здимки з нашого рок-бум-шоу, яке присутнічало там на самій імпрезі. Першої частки програми якраз таки «Рух сонця». Ось. Глядіться і розважайте на тему, як це пройшло. І всім дякую, всі молодці. Ось. І до нових зустріч. Вера, знич і друг лица.